Чарговыя дроны ў беларускім небе. Мінімум 4 беспілотнікі заляталі ў нашу паветраную прастору мінулую ноччу. Не выключаюць, што 3 з 4 дронаў былі выведныя. Піша маніторынгавая група «Беларускі гаю». Вітаю, у эфіры «Аб'ектыў». З вами Віталь Бабін. Галоўныя навіны гэтай суботы падсумуем разам. Лукашэнку ахвяравалі нібыта больш за 420 тысяч рублёў на выбарчую кампанію канапацкай ні капейкі. І гэта так проста ягоны палітычны піяр, але зроблены, канешне, не за кошт сродкаў ягонага выбарчага фонда, а за кошт дзяржаўных сродкаў. Лукашенка, вядома, паразітуе тут. Добраахвотная акцыя падтрымання Лукашэнкі ці абавязковая піар-кампанія? Па-грубым, гэта нейкае рабскае стаўленне чалавека да сябе. Хто дапаможа беларусам ва ўкраіне? У Киеве праходзіць беларуска-украінскі форум Астроскіх. За белорусов белорусские вопросы никто тут не решит. У нас сейчас война. В любом случае приоритет это украинские граждане. Шостыя і апошнія сёлетнія абласныя дажынкі гэтым разам святкуюць аграрыі Магілёўшчыны. Нязменным застаецца прыезд на свята ўраджаю Лукашэнкі. Чаму узурпатар так актыўна сёлета прымае ўдзел у дажынках, ды ўвогуле актыўна ездзіць па краіне, і прычым тут так званыя выбары прэзідэнта? Ян Федарович з працягам тэмы. Лукашенко зноў прыехаў на абласныя дажынкі. Гэтым разам у Клімавічах на Магілёўшчыне ён хваліўся эканамічнымі дасягненнямі. Всего за 2 года реализовано 47 проектов. Создано свыше 4,5 тысяч рабочих мест. Более 1000 из них на Могилевщине. Это была моя инициатива. Калі ж раптам нехта не хоча працаваць? Бомжей, тунеядцев в стране не будет. Все должны шевелиться, работать, зарабатывать на себя и на свою семью. Сёлета ўвогуле ніводныя абласныя дажынкі не абышліся без удзелу Лукашэнкі. Гэтыя паездкі фактычна супалі з пачаткам выбарчай кампаніі. Кардынальнае адрозненне ад, напрыклад, кампаніі 2020 года, калі ён хадзіў пераважна да сілавікоў, зараз ён ходзіць да хлебаробаў, раздае розныя абяцанні, і сутнасць гэтай кампаніі: у нас все добра, трава каласіцца, збіраецца, ураджаі павышаюцца, эканоміка расце. Між тым, цэнтр выбаркамат справаздачыўся пра грашовыя паступленні на рахункі перадвыбарчых штабоў вылучэнцаў на пасаду прэзідэнта. Станам на 13 лістапада найбольшы выбарчы бюджэт меў Лукашенка. Вольга Чамаданова, якая адмовілася ад удзелу ў выбарах, атрымала на рахунак 2400 рублёў, Олег Гайдукевіч усяго 200. Зрэшты, іншыя кандыдаты грашовых паступленняў увогуле не мелі. Гэтыя лічбы таксама мусіць дэманстраваць падтрымку, што вось глядзіце, у Лукашэнкі шмат, больш за ўсіх, непараўнальна за іншых, а ў некаторых іншых менш, у некаторых нічога. І таму фактычна гэтыя лічбы гэта тое самае, як і такая правладная сацыялогія, якая не апытвае грамадства, а толькі мусіць пераканаць у сваёй моцнасці Лукашэнкі. Яшчэ адзін адметны момант гэтак званай выбарчай кампаніі — адміністрацыйны ціск на бюджэтнікаў. Прычым, як паведамляе выданне «Зеркала», беларусаў прымушаюць ставіць подпісы не толькі за вылучэнне Лукашэнкі, але і за кандыдатаў-спойлераў. Узровень, скажем, імітацыі і абсурда на гэтых выбарах ён перасягае все беларускія ўзоры і перасягае проста нейкага Оруэлла, калі сапраўды апаненты так званыя ідуць на выбары толькі дзеля таго, каб хваліць уладара, каб хваліць нелегітымнага правіцеля, а сам ён в адказ на гэта дапамагае ім збіраць подпісы. Паралельна з візітам Лукашэнкі на дажынкі праходзіць гэтак званы марафон адзінства. Цяпер імпрэзу, падчас якой славяць узурпатара, ды апавядаюць, як у лукашэнкаўскай Беларусі добра жыць, прымае Бабруйск. Ян Федарович, Белсад.
На фоне рыхтавання рэжыму да гэтак званых выбараў працягвае расці курс долара. Сёння амерыканская валюта пабіла чарговы рэкорд, стала даражэйшая на 15 сотых адсоткавых пунктаў і каштуе цяпер 3 рублі 38 копеек. А вось гандляванне ў еўра сёння не праводзілі. Яго курс складае, як і учора, 3 рублі 57 копеек. Рост курсу долара ў Беларусі эксперты звязваюць з падзеннем на біржы расійскай валюты, а таксама ўмацаваннем амерыканскай пасля пераабрання Дональда Трампа новым прэзідэнтам Злучаных Штатаў. Сталі вядомыя асобы 5 палітычных вязняў, якія выйшлі на волю 7 лістапада. Іхныя прозвішчы агучыў праўладны актывіст Юрый Васкрасенскі падчас стрыму ў прапагандыста Григорія Азаронка. Сярод вызваленых Александр Бойко, Алексей Ярашевич, Кацярына Шаблінская-Іванова, Эдуард Ісаю і яшчэ адзін зняволены на прозвішча Белямюк. Агулам 7 лістапада Лукашенко пастанавіў памілаваць 31 палітычнага вязня, сярод іх 2 жанчыны і 29 мужчынаў. Гэта была 5-я хваля вызваленняў, пачынаючы з ліпеня сёлета. Такім чынам, агулам рэжым адпусціў на волю 146 асобаў. Нягледзячы на гэта, рэпрэсіі не спыняюцца, толькі падчас апошняга рэйду сілавікі затрымалі некалькі дзясяткаў асобаў па ўсёй Беларусі. Шапачкі з фольгі ад расійскіх настаўнікаў, флэш-моб трэба ад беларускіх прадпрыемстваў і бюджэтнікаў, падтрыманне заўзятаркі з чырвона-зялёным сцягам. Усё гэта нібыта добраахвотныя ініцыятывы, ад якіх насамрэч бюджэтнікам складана адмовіцца. Чаму такія відэа патрэбныя рэжыму і чаму людзі пагаджаюцца іх запісваць? Пра гэта ў наступным сюжэце. Гэтак нібыта народ флэшмобам заклікаў Лукашэнку браць удзел у выбарах. А вось так падтрымлівалі заўзятарку, якая ў Варшаве падчас футбольнага матчу разгарнула чырвона-зялёны сцяг. Не может быть другого флага. Почему? Потому что я так считаю. Татьяна, мы тебя поддерживаем. Таня, мы с тобой за этот флаг горой. Такія акцыі з'яўляюцца ў сацыяльных сетках усё часцей. Падаюцца відэа як ініцыятыва знізу. Але ці так гэта сапраўды? У турме таксама людзі падпарадкоўваюцца. Ходзяць строем, маршыруюць у прызначаны час, ежу прымаюць. Так і гэта надо. Надо, ўлада сказала. Зрабіць, сказаць надо, і яны кажуць. Людзі на такіх відэа найчасцей і выглядаюць, нібыта выказваюцца недобраахвотна. Каму і навошта патрэбныя відавочна няшчырыя ролікі? Лукашенко не можа забыць 2020-го, мяркуе сузаснавальнік парталу reform.news Александр Атрушченкаў. Ён хоча перш за ўсё сябе пераканаць і сваіх бліжэйшых, што вось, глядзіце, падтрымка мяне падтрымуюць і слесары, врачи, там, маляры, гінекологи і так далей. Рабіць часам абсурдныя рэчы на загад зверху пагаджаюцца не толькі ў нашай краіне. Изготовление шапочек из фольги – это не только интересное и творческое занятие, но и важный патриотический акт, символизирующий готовность защищать свою родину от внешних угроз. Гэта Расія. Настаўнікі шэрагу школаў майстравалі шапачкі з фольгі ды пазавалі ў іх на фота і відэа. Беларускі пранкер Уладзіслаў Бохан, удаючы сябе за прадстаўніка праўладнай партыі «Единая Россия», разослаў документ аб правядзенні патрыятычнага майстар-класу «Шлем айчыны». Сегодня мы с вами будем делать шлем, который способен защитить нас от внешних врагов. Расійскія педагогі ды іхныя кіраўнікі не раз рабіліся ахвярамі акцыяў Бохана. Яны вывешвалі партрэты псеўдагероя Расіі з выявай аўтара пранку, ладзілі акцыі з нацысцкімі лозунгамі ды іншае. Чаму людзі пагаджаюцца браць удзел у абсурдных акцыях? Агулам гэта нейкае рабскае стаўленне чалавека да сябе, якая сфарміравана з некалькіх фактараў. Першае, гэта эканамічны. Бо беднасць, нізкія зарплаты на самой справе гэта не вынікі нейкай эканамічнай слабасці ці крызісу, гэта інструмент са стороны дзяржавы, каб трымаць чалавека у цісках. Сярод іншых фактараў Уладзіслаў Бохан называе асабістыя якасці ўдзельнікаў акцыяў ды тое, што аўтарытарная дзяржава селекцыянуе паслухмяных выканаўцаў. На думку акцыяніста, беларускія настаўнікі, як і расійскія, паддаліся б на ягоныя правакацыі. А чыноўнікі? Тут няма такога сэнсу,
каб штосьці ладзіць з імі, бо я ўсё ж такі хачу не зрабіць жарт, а паказаць, як эта сістэма працуе. Бо чыноўнікі гэта менавіта тыя людзі, якія атрымоўваюць з гэтага нейкі профіт. То бок гэта іх мэта зрабіць іх такімі. Я хочу паказаць, што тыя людзі знізу, яны таксама ў гэтым удзельнічаюць сваёй пакорнасцю. Чыноўнікі ж нават не вельмі шчыруюць над праўдападобнасцю пасылу, што ўсе флэшмобы апошняга часу ініцыятыва знізу. Да прыкладу, флэшмоб трэба. Зразумела, што гэта не іх ініцыятыва, гэта нават потому, як гэта з'явілася, калі згадаем гісторыю з'яўлення гэтых мемаў, гэтых флэшмобаў, яна неяк была там уся логіка перавернута з ног на голову. Спачатку Лукашенко сказаў, што ён ідзе на выбары, а пазней ужо яго нібыта сталі заклікаць. Які ж тады сэнс такіх акцыяў? На гэта ж выдаюцца грошы, это робіцца. Ну а які эфект? Нейкі дае. Думаю, што в справаздачах, паверьце, у іх там справаздачах все выдатна. Правялі, народ выказаўся. Ну а тое, што як бы душа не гарыць, ну, это справа такая. Зроблена. Падобна, што ў выніку глядач у гэтых відэа адзін. Как это увидел, услышал, и Эйсман сказал, это ты организовала, клялась, что не я. Я и верю, что не она. Ну, люди так отреагировали. Ірына Дарафейчук, Белсат. Яшчэ больш інфармацыі, відэа, фотаматэрыялаў можна знайсці, перайшоўшы па QR-кодзе на вашых экранах і маніторах на наш тэлеграм-канал. Падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Галоўная ўмова – гэта павінна быць бяспечна для вас. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu пры той жа ўмове бяспека перадусім. Дзякую, што вы з намі. Хто развяжа праблемы беларусаў, якія жывуць ва ўкраіне? Нашыя грамадзяне не могуць легалізавацца, уладкавацца на працу, адкрыць банкаўскія рахункі, нават даць імя дзіцяці. Гэтыя ды іншыя пытанні разглядаліся на беларуска-украінскім форуме «Астрозскіх», што распачаўся ў Кіеве. Падрабязнасці ў Аліны Скрабуновай. Стасункі паміж беларусамі і украінцамі – тэма для абмеркавання на беларуска-украінскім форуме «Астрозскіх» 2024. У гэтыя выходныя ён праходзіць у Киеве. Мы заўважылі, што стасункі паміж беларусамі і украінцамі часта фармуюцца на эмацыйнай аснове, а не аб'ектыўных фактарах. Напрыклад, адно з першых нашых даследаванняў паказала, што шмат украінцаў проста праз факт шырокамаштабнага ўварвання негатыўна ставяцца да беларусаў. І гэта быў для нас выклік – знайсці агульныя кропкі, каб змяніць гэтае стаўленне. Падтрыманне рэжымам Лукашэнкі агрэсіі Расіі супраць Украіны паклала канец афіцыйным стасункам паміж Менскам і Кіевам. Але напружанне было і раней. У 2020 годзе Украіна не прызнала вынікаў прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Наладжванню стасункаў не спрыяе і цяперашні ўдзел рэжыму Лукашэнкі ў перамяшчэнні украінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторыяў. Не может быть никаких вообще отношений, потому что, с моей точки зрения, Беларусь просто оккупирована. Тут не с кем иметь отношения с точки зрения того, кто контролирует ситуацию в Беларуси. Лукашенковский режим является марионеточным, и фактически территория Беларуси контролируется Россией. Але беларуская дэмакратычная супольнасць ад асобных грамадзянаў да цэлых інстытутаў, народнага антыкрызіснага ўпраўлення, аб'яднанага пераходнага кабінету ды іншых падтрымліваюць Украіну. Але ці гатовая Украіна будаваць стасункі з прадстаўнікамі беларускай дэмакратыі? З вуснаў і дэпутатаў і прадстаўнікаў Міністэрства замежных спраў дэмакратычныя сілы Беларусі гэта суб'ект, які яны прызнаюць, і гэта хаўруснік і партнёр. Мы за гэта заходзім. Гэта не людзі з вуліцы, якія прыйшлі. Это тых, каго абіралі украінскія выбаршчыкі і чыноўнікі, якія таксама нясуць адпавядальнасць, адказнасць за свае словы. За памылкі дыктатара разлічваюцца беларусы, якія жывуць ва ўкраіне. Гэтак оперная спявачка Маргарыта Ляўчук, якая выйшла замуж за украінца байца ЗСУ і жыве ў Харкаве, паскардзілася, што праз бюракратыю не можа нават даць імя нованароджанаму дзіцяці. Мяне прызналі угрозай нацбяспекі Украіны,
і у мяне на гэта ёсць паперачка, да, ад банка. Мне не адкрываюць рахункі ва ўкраіне, я не магу зрабіць ІП ва ўкраіне, я не магу працаваць нідзе. Што яшчэ я не магу? Я не магу атрымліваць дзіцячых выплат ва ўкраіне, таму што ў мяне беларускі пашпарт. З праблемамі ў легалізацыі сутыкаюцца нават беларускія добраахвотнікі, якія ваююць на баку Украіны. Сітуацыю не змяніў і жнівеньскі закон аб выдачы добраахвотнікам грамадзянства. ВРы з часовым відам на жыхарства не могуць атрымаць украінскага пашпарта, а з беларускім маюць шэраг абмежаванняў. Некоторые вопросы решать на законодательном уровне. Некоторые просто нужно адресно просто обращаться, ну, то же самое, Нацбанк, не знаю, кто там это может сделать и так далее. Просто нужно работать. Еще раз говорю, за белорусов белорусские вопросы никто тут не решит. У нас сейчас война. В любом случае, приоритет – это украинские граждане, интересы украинского государства, вот, и ну, естественно, победа над врагом. Вынік першага дня форуму Астрозскіх – пастанова стварыць стратэгію ўзаемадзеяння Украіны з беларускімі дэмакратычнымі сіламі, ды распрацаваць стратэгію развіцця стасункаў беларускага і украінскага народаў. Аліна Скрабунова, Белсат. Больш за 20 беларусаў вызвалілі з рабства. У Рассіі нашыя суайчыннікі працавалі на сметніку недалёка ад гораду Падольскі ў Маскоўскай вобласці. Пра жахлівае ўтрыманне нявольнікаў валанцёрам руху «Альтэрнатыва» паведаміў мужчына, які здолеў адтуль уцячы. У людзей адбіралі пашпарты, прымушалі бясплатна працаваць, пры гэтым ежу нявольнікі шукалі сабе на звалцы, дзе пераапрацоўваецца смецце. Калі на месца прыехала паліцыя, высветлілася, што на сметніку працуюць 60 грамадзянаў Беларусі. Частка сцвярджала, што прыехалі ў Расію добраахвотна. Яшчэ каля 20 чалавек папрасілі дапамогі, каб вярнуцца дадому. У выніку прадстаўнік працадаўцы аддаў дакументы нашым суайчыннікам, а таксама заплаціў ім грошы за выкананую працу, пасля чаго беларусы вярнуліся дадому. Найважнейшыя перамовы па ўкраіне адбудуцца ў Варшаве. Гэтак польскі міністр замежных спраў Радослаў Сікорскі анансаваў запланаваную на аўторак сустрэчу прадстаўнікоў Польшы, Нямецчыны і Францыі. Удзел у спатканні прымуць таксама міністр замежных спраў Украіны ды новая кіраўніца еўрапейскай дыпламатыі Кая Каллас. Пра іншыя міжнародныя навіны ў нашым аглядзе. Владимир Зеленский раскритиковал телефонные перемовы канцлера Німеччины Олафа Шольца с российским президентом Владимиром Путиным. Звонок Шольца гаспадару Кремля президент Украины назвал, цитата, «скрыняю Пандоры». Ён павёў, што спрабаваў адгаварыць нямецкага канцлера ад тэлефанавання Путину, але той не прыслухаўся. На думку Зеленскага, такія перамовы ў Кремлі ўспрымаюць як аслабленне міжнароднай ізаляцыі Путіна. Тепер можуть бути і інші розмови. Тепер можуть бути і інші розмови, інше тэлефанаванне. Просто шмат словаў, гэта менавіта тое, што Пуцін даўно хоча. Яму вельмі важна аслабіць сваю ізаляцыю Расіі, весці звычайныя перамовы, якія не будуць нічым завяршацца. Так ён рабіў дзесяцігоддзямі. Гэта давала магчымасць Расіі нічога не мяняць у сваёй палітыцы, нічога не рабіць па сутнасці, што і прывяло да гэтай вайны. Першая за амаль 2 гады тэлефонная размова Шольца і Пуціна трывала каля гадзіны, паведамляе агенцтва Reuters. У нямецкім урадзе падкрэслілі, што падчас яе Шольц чарговы раз асудзіў расійскую агрэсію супраць Украіны і заклікаў расійскага прэзідэнта вывесці войскі ды прыступіць да мірных перамоваў. Пры гэтым, як сцвярджаецца, нямецкі лідар таксама зазначыў, што ягоная краіна гатовая падтрымліваць Украіну столькі, колькі спатрэбіцца. У Крамлі таксама пацвердзілі факт размовы. Там заявілі, што Пуцін выказаў гатовасць да мірных перамоваў, цытата, сыходзячы з новых тэрытарыяльных рэаліяў, то бок з захаваннем за Расіяй акупаваных тэрыторыяў. У ЦВК Грузіі зацвердзілі канчатковыя вынікі выбараў у парламент, што адбыліся 26 кастрычніка. Гэта кіроўная партыя грузінская Мара з 54% галасоў атрымлівае ў новым складзе парламенту 89 са 150 месцаў. Згодна з вынікамі ЦВК, астатнія крэслы маюць атрымаць 4 апазіцыйныя блокі. Аднак тыя заяўляюць пра фальсіфікацыі ды ўмяшанне ў электаральны працэс, таму не прымаюць вынікаў выбараў, патрабуючы правядзення паўторных. Апазіцыя ўжо заявіла пра адмову ад прызначаных ёй мандатаў у парламенце. Падчас сённяшняга паседжання прадстаўнік апазіцыйнай партыі «Адзінства нацыянальны рух» Давід Кіртадзе на знак пратэсту абліў чорную фарбою кіраўніка ЦВК Георгія Каландарашвілі. А каля будынку прайшла акцыя пратэсту, якая потым перарасла ў марш вуліцамі Тбілісі.
самавешнай рэспубліцы Абхазія працягваюцца антыўрадавыя пратэсты. Напярэдадні прадстаўнікі апазіцыйных сілаў прарваліся ў комплекс урадавых будынкаў і ў парламент. Прычыною пратэстаў сталася спроба дэпутатаў непрызнанай рэспублікі ратыфікаваць інвестыцыйнае пагадненне з Расіяй. Яго разгляд планаваўся на 15 лістапада. Прадстаўнікі апазіцыі называюць дакумент фактычна перадачаю пад расійскі кантроль усіх рэсурсаў у Абхазіі, ды патрабуюць адстаўкі кіраўніка квазірэспублікі Аслана Бжаніі. Пасля заняцця пратэстоўцамі будынку парламенту прэсавая служба Бжаніі паведаміла пра адкліканне законапраекту, аднак пазней зняпраўдзіла гэтую інфармацыю. Сам Бжанія ўвечары пятніцы пакінуў Сухумі і з'ехаў у роднае сяло Тамыш, дзе правёў нараду з сілавікамі. Сёння, выступаючы перад прыхільнікамі, Бжанія заявіў пра гатовасць правесці датэрміновыя прэзідэнцкія выбары у выпадку, калі апазіцыя зніме аблогу урадавых будынкаў. Те, кто попытался совершить государственный переворот, должны освободить комплекс зданий, после чего я готов назначить выборы, готов подать в отставку, вице-президент будет управлять страной и пойти на выборы. И пусть люди скажут, кого они поддерживают. Ура! У Еўразвязе разглядаюць магчымасць увесці санкцыі супраць Кітаю за наданне вайсковай дапамогі Расіі. Як паведамляе нямецкае выданне Frankfurter Allgemeine Zeitung, кіраўнік еўрапейскай дыпламатыі Жозеп Бурэль прэзентаваў краінам Еўразвязу новыя звесткі-выведкі. У прыватнасці інфармацыю аб працы ў Кітаі заводу па вытворчасці дронаў для расійскага войска. Цяпер еўрапейскія палітыкі чакаюць тлумачэнняў афіцыйнага Пекіну. Абмежавальныя захады супраць Кітаю, а таксама новыя санкцыі супраць Расіі ды Ірану абмяркуюць у Брусэлі 18 лістапада на паседжанні Рады Еўразвязу ў замежных справах. Прафесійны баксёрскі бой у 58 гадоў. Легендарны Майк Тайсон выйшаў на рынг пасля 19гадовага перапынку. Што праўда, у баі, арганізаваным платформою Netflix, Тайсон саступіў 27гадоваму Джейку Полу аднагалосным рашэннем суддзяў. Розніца ў веку супернікаў 31 год рэкордная ў гісторыі сусветнага прафесійнага боксу. На гэтым ставім кропку ў нашым выданні. Дзякуй за ўвагу. Беражыце сябе і да сустрэчы на Белсаце.